Житомирська аграрпасілковая бібліятэка Центр агульнадаступнай інфармацыі прымае ўдзел у абласной акцыі «Чытаем творы пісьменнікаў-юбіляраў 2021 года». Сёння мы прачытаем байкі Кандрата Крапівы, 125-годдзе з дня нараджэння якога адзначаецца 5 сакавіка. Кандрат Крапіва, дед і баба. Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ўвразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, каню 2 гадок, дык яна забілы, ды нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю, дзед тут бабе кажа. Ты паможаш так каню, як хваробе кашаль. Ах ты, ёлупень стары, баба деда лае. Стой жа тут, хоць ты з гары, мне бяда малая. Потым гоп яна з калёс, села ля дарогі, а коня як чорт панёс, дзе ўзяліся і ногі. Ва ўстановах часам ёсць вось такія ж бабы. Здаецца, і робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце. Мо без вас было б лягчэй, паспрабуйце злезці. Фанарысты Парсюк, Кандрат Крапіва, байка. Бывае, праўда, вочы коле. Раз гнаў пастух свіней у поле, адзін велізарны Парсюк, які абегаў вёску ўсю, за раніцу абшмырыў завуголле, цяпер такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сажні. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў, а што ў самого на лычы не бачыў гэтага аднак. І вось адзін тут падсвінак, які заўважыў бруд раней і кажа: «Дядзечка, твой лыч у брудзе, незграбна гэтай між свіней. А што ж, калі заўважаць людзі?» Парсюк наставіў хіп. Парсюк раз'юшан. «Цераз цябе я чырванець прымушан. Такое мне сказаць асмеляцца нямногія. Ды гэта ж я, ды гэта ж дэмагогія». Парсюк наш лаецца, не здараваць клянецца, і месца мокра крычыць не застанецца. Ты мой свінячы гонар закрануў. І так ён пад свінака грызянуў, што той з сажняў 5 адскочыў. Парсюк не надта быў ахвочы глядзецца праўдзе ў вочы. 1927 год. Байка Кандрата Крапівы «Дыпламаваны баран». У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул ужо нямнога, а гэты, дык дурней дурнога, не пазнае сваіх варот, відаць, што галава слабая. А лоб, дык вось наадварот, такога не страчаў ніколі лбая. Калі няма разумніка другога, пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца і ў сцену бух. У іншага дык выскачыў бы і дух, а ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз празвалі нейк на смех, а каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што за дыплом? Баран ні мя, ні бэ, аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж, галавою, і не раўняйся ты са мною. Аб гэтым лепей памаўчы, сказала яму кошка, каб ты быў разумнейшы трошка, ды розумам раскінуць мог авечым, то бачыў бы, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя.